Брэсцкі гарадскі камітэт БРСМ распачаў акцыю па добраўпарадкаванні могілак трышынскіх і каталіцкіх, а пачаць вырашылі менавіта з воінскіх пахаванняў. За моей спиной захоронение солдат Красной армии, погибших во время Великой Отечественной войны. Они погибли в июле 1945 года от рук армии Краевой на территории Польши, недалеко от города Бреста. Мы хотим в наших ребятах воспитать чувство гордости и память о тех людях, которые отдали свои жизни за них. Для актывістаў БРСМ важна памятаць. Так, на каталіцкіх могілках студэнты Брэсцкага універсітэта імя Пушкіна добраўпарадкавалі магілы польскіх танкістаў, якія загінулі падчас вучэнняў 1935 года под Барановичами. Белорусы всегда были толерантными, всегда были веротерпимыми. И вот сегодняшнее как раз мероприятие, когда мы благоустраиваем как могилы польских военных, так и павших от рук армии Краевой советских военнослужащих, он еще раз подчеркивает, что в первую очередь это толерантность, веротерпимость, готовность к дружбе. Недаром первые слова нашего гимна «Мы, белорусы, мирные люди». В Франшталах 307 недалёка ад польскага горада Бяла-Падляска фашысты усталявалі ў чэрвені 41-га. Лагер прызначаўся для перасылкі савецкіх ваеннапалонных на захад. Першы эшалон прыбыў сюды з Брэста. Усяго праз гэты лагер смерці прайшло каля 200 000 чалавек. Больш за палову ў ім загінулі. Мы с 2012 года каждый год здесь встречаемся, проводим здесь трудовые акции, благоустраиваем воинские захоронения, потому что на этих захоронениях находятся останки людей всех национальностей, в том числе и поляков, и белорусов, и русских, и украинцев. Я думаю, что мы не должны превращаться в таких Иванов непомнящих, которые не чтят свою историю, не чтят свою память. Моладзь з Брэста сюды прыязджае штогод, прыбіраюць лісце, выраўноўваюць бардзюры, вычышаюць плітку ад моху. Але працуюць не адны, дапамагаюць сябры з Польшы. Вядома, для нас гэта таксама вельмі важнае месца. Мы хочам перадаць вельмі важную інфармацыю нашай моладзі, каб яна ведала такія месцы памяці. Гэта гісторыя, і гэтая гісторыя звязвае Польшчу і Беларусь. Як можам, так прыязджаем сюды, наводзім парадак. Самае каштоўнае – гэта мір. А ён магчымы толькі тады, калі мы памятаем, што адбывалася на гэтай зямлі ў мінулым. Крысціна Пратасавіцкая, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».